Сябры, сёння з вами зорка холодного постпанка Роман Орлов. И мы замахнулись на святую святых песню проекта «Молчат дома» «Судно». У нашей версии она все-таки будет называться «Качка». В лікарні побач з ложком качка, а за вокном тремтить ліхтар. Все буде так, а не іначе. Ти помираєш, як святар. І все нібито в шерой слоті. Гітара в смак читає вірш. І ти уже не в одиноті. І больш ніколи не помреш, ніколи не помреш. Ніколи не помреш, ніколи не помреш. Навогул я займаюся на потоку перакладам вядомых песень, і сярод іх не толькі песні амерыканскіх і англійскіх кампазітараў. Я некалькі ў сваім партфоліо маю перакладаў Цоя, песні з мульціка пра брэменскіх музыкантаў. Магчыма, многія ад «Молчат дома» чакалі б іх уласнага перакладу, да? Ну, на гэта ёсць зараз пэўны запыт. І тут мне на вентылятар накідваюць яшчэ адну гісторыю. Мне кажуць: слухай, кажа, «Молчат дома», ездзяць жа шмат і па Амерыцы ў тым ліку. Яны недавно былі в Уругваі, в Монтевідео. І ў іх на разагреве іграў гурт мясцовы, які называецца, як бы вы думалі, ён называецца «Беларусь». І я подумал: о! І адзін мой блізкі сябар, ён знакаміты даволі музычны блогер, ён кажа: слухай, вот, ну, это, напэўна, была б цікавая такая творчая задача. І я якраз думаю, да, вам вырашаць, наколькі цікава атрымалася. Гітарную адаптацыю я таксама зрабіў, каб это можна было паказаць дзе-небудзь каля каміна у рэжыме такога хатняга канцэрта. Калі ласка, напішыце ў каментах, якія б яшчэ песні вы б хацелі пачуць у беларускамоўных версіях і з адаптацыяй для акустычнай гітары. І я з задавальненнем выканаю вашыя заявкі. Прынамсі, спрабую зрабіць все, што ад мяне залежыць. Я зрабіў невялікую адаптацыю для акустычнай гітары, выкарыстаў патэнцыял адкрытых струн і проста вось гэты патэрн з октавай ад соль я смещаю по хроматыцы вниз, а играю фактычна праз акорд ми мінор. По хроматыцы. Это значит по паўтона. Ставим октаву, першы палец на третий лад на шостую струну и мизинец на пятый лад на четвертую струну. Все астатнія струны выкарыстоўваем як адкрытыя. Тут зверніце ўвагу на две рэчы. Па-першае, правая рука у нас працуе нібыта як стрелка ў гадзінніка, нібыта яна на шарніры, увесь час пераменны штрих. Можна працаваць дома з гэтым відэа, альбо зняць відос, даслаць мне, і я адкарэктую тэхніку. Даслаць відос можна мне праз прыватнае ў Фейсбуку, спасылка ёсць в апісанні да этого відэа. Што тычна другой часткі песні, там з'яўляецца яшчэ некалькі акордаў, але яны вельмі простыя. Ля мінор, до мажор, все это ў простых класічных аплікатурах. Ми минор, соль мажор. Так проводим несколько разов. И вертаемся вот до этой вот позиции.
Давайте еще раз разберем аккорды другой частки. Ля минор у классичной аппликатуры, до мажор у классичной аппликатуры, соль мажор в высокой версии и ми минор. Зычу вам поспеху з гэтай версіі песні. Цяпер яна беларускамоўная, цяпер гэта песня «Качка». Гэта все, калі ласка, выкарыстоўвайце на хатніх, а можа быць нават і стадыённых канцэртах. У лякарні побач з ложкам качка, а за вакном трымціць ліхтар. Все будет так, а не иначе. Ты помираешь, як святар. И все нібито в шэрай слоце. Гітара ў смак чытае верш. И ты ўжо не в адзіноце. И больш ніколі не памрэш, ніколі не памрэш. Ніколі не памрэш. Ніколі не памрэш.